Супердудко. Прывітанне, сябры, мы працягваем другі сезон з самых суб'ектыўных падкастаў пра літаратуру. Супердудко, адмыслова для літаратурнага радыё. Зноў выбачаюся за магчымую трасянку ці малы слоўнікавы запас. Мне востра бракуе вопыту жывых гутарак на беларускай мове. Сёння з вами Андрей Дудко і наш госць Валерый Гапеев. Спадар Валеры, мы з вами знаходзімся ў Мінску. Ці вы пераехалі сюды з вашых Івацевічаў, якія ўжо сталі вам роднымі? Прывітанне ўсім. Не, я тут знаходжуся часова. Ёсць тут такія сямейныя абставіны, ёсць праца для жонкі, ёсць праца для мяне. Таму мы тут, на жаль, у правінцыйным невялікім райцэнтры знайсці сёння працу абаім куды больш складана. Рады вас бачыць, рады знаёмству. Давайте пачнем нашу гутарку пра літаратуру з вашай першай кніжкі. Яна называлася «Пастка на рыцара» і выйшла, калі вам ужо было за 40 гадоў. Чаму вы так доўга ішлі да першага выдання? Чаму? Мабыць, трэба пачынаць здалёк. Я б сказаў так, што тады неяк у тыя мае гады, 70-е гады, вельмі папулярнымі былі тэхнікумы. Не інстытут, а менавіта тэхнікумы. І гэта вось для нашых вяскоўцаў і там па ўсёй іншай акрузе лічылася вельмі прэстыжным, калі нехта вучыцца ў тэхнікуме. Гэта ж амаль інстытут. Не вучылішча, а тэхнікум. Зараз яны называюцца коледжы. Зараз так. Ось. Як Оксфорд. Але тады вось і ўсе імкнуліся патрапіць туды вучыцца. І сястра моя старэйшая паехала сюды ў Мінск вучыцца ў тэхнікум пасля 8 класаў. На той час, на сённяшні позір, глядзіш на 15-гадовых, калі я глядзеў на сваіх дзяцей, калі ім было па 15, мне здавалася, што яны яшчэ маленькія. Вось. А ў свой час, калі мне было 15, бацькі глядзелі трохі іначай. Ужо самастойны, ужо ўсё. Але справа ў тым, што на сённяшні мой розум я разумею, што ад 15 до 18 якраз ідзе фарміраванне асобы. Цалкам уже фарміраванне асобы. І калі побач з гэтым часам, калі побач з табой у гэты час знаходзіўся разумны чалавек, які цікавіўся тваім унутраным жыццём, тваімі здольнасцямі, тваімі прыхільнасцямі да менша, то шлях бы знайшоўся. Напрыклад, калі б я на той час заканчваў не 8, а 10 класаў, мне б нехта нешта падказаў, куды далей ісці і што спрабаваць. А ў той час, пайшоў, і ўсё. А што цябе фарміруе ў 15-18 гадоў? Цябе фарміруе асяродак. Я трапіў у той асяродак, які ніяк не спрыяў нараджэнню літаратуры, скажам так. Гэта была чыста тэхнічная адукацыя. Пасля было размеркаванне, далей была армія. Пасля арміі я прыязджаю, уладковваюся ў Мінск, інтэграл на працу. Тут інтэграл вызваляе, ці там неяк атрымалася пусты інтэрнат, ён яго актыўна засяляе. 3 блокі маладых дзяўчат, маладых жанчын і дзяўчат, 1 блок хлопцаў. Чым тут было займацца, калі ты толькі прыйшоў з войска? Канешне, на уме адны дзеўкі. Таму таксама было, што называецца, не да літаратуры. Хоць у той час, конечно, я ўжо нешта спрабаваў пісаць, але спрабаваў больш такое публіцыстычнае. Нават не было патрэбы напісаць які-небудзь верш, каб нейкую дзеўку скарыць. У тэхнікуме, напрыклад, калі я вучыўся ў тэхнікуме, там вершы ў мяне былі, пісаліся, і колькі разоў я спрабаваў нават, куды іх даслаць? Я думаю, занясу, тут жа і рэдакцыі, все, думаю, занясу ў чырвоную змену. 2 разы насіў, 2 разы назад прынёс, таму што па шчырасці проста баяўся зайти ў якія-небудзь дзверы.
і сказаць, вось я прыйшоў, наце мае вершы. Мне было страшно. І калі ўжо на 4-м курсе я сустрэў хлопца, які на 2 гады за мяне маладзей быў, і ён ведаў, што я там пішу вершы, таму што нейкая слава, што называецца ў тэхнікуме пра мае вершы ішлава. Дзяўчаты там іх у альбомы перапісвалі і гэтак далей. Вось, ён на мяне кажа, а чаму ты вось... У нас там ёсць гурток нейкі, ці там нейкае аб'яднанне пры той жа самай чырвонай змене, я ўжо туды цэлы год хожу, вось, а чаму ты туды не хадзіў? Мне, конечно, было сорамна, думаю, вось табе на чалавек не забаяўся і пайшоў, і, мабыць, з яго нешта атрымаецца. Але я кажу, гэта вершы, і пасля там публіцыстыка нешта атрымалася. Пасля адразу ажаніўся, пасля сын нарадзіўся, і вось калі ўжо сын падрос, калі неяк уладкавалася сямейнае жыццё, і вось тады пачалося ўжо, як сын падрос, тады ўжо пачалося нешта такое пісацца, нешта складацца з прозы. А ўрэшце, калі ён ўжо падрос да таго ўзросту, калі пачаў чытаць, і аднойчы я ўжо кажу пра гэты выпадак, рэальна такі выпадак быў лёсавызначальны, калі мы з ім пайшлі ў бібліятэку, ён мяне папрасіў, ім задалі там нешта пазакласнае чытанне, трэба было нешта пачытаць з таго, што няма ў школьным падручніку. І калі мы пайшлі, і я пабачыў, што там асабліва выбіраць няма чаго з кніг, тым больш на беларускай мове яму задалі ўсё тое, што я чытаў у дзяцінстве. Што я чытаў у дзяцінстве, тое сёння прапаноўвала сыну. Менавіта для такіх для дзяцей там 10-12 гадоў. Мне нешта крыўна стала, яму ўжо было троху больш. Што Янка Маур, Лынькоў. Тое ж самае. Я таксама чытаў. І вось гэта мне было вельмі дзіўна. Таму што, напрыклад, калі на рускай мове літаратура была такая для падлеткаў, для дзяцей, для падлеткаў, якія выходзяць. Той же самы Герчык быў. Яго можна было чытаць таксама, яго там некалькі аповесцяў было такіх дастаткова цікавых, прыгодніцкіх там. Яго была свая асаблівасць у напісанні, конечно, у яго там героі то бедныя няшчасныя, то нечым хворыя, гэта іншая справа. Але было нешта пачытаць, і я сам чытаў, а тут на беларускай мове нічога не было. Я яму сам вырашыў напісаць пару апавяданняў. Вось, і зразумеў, што а пасля, калі ён ужо падрос, я і зразумеў, што і далей можна пісаць таксама для яго. Ён быў маім першым чытачом разам з яго дваюроднай сястрой, сустрэчнай сястрой, з маёй племянніцай. Аднагодкі яны былі, і яны былі маімі першымі рэцэнзентамі ў гэтай справе. Чыталі. Вось так вось яно і нарадзілася першае. А пасля менавіта з гэтай кніжкай яно ўжо вызначылася так, што яны былі са мной, і сын, і племянніца, яны былі са мной вельмі шчырымі, адкрытыя, мы з імі любілі размаўляць разам дзе-небудзь там нейкае свята адзначаюць, што я з імі, і яны мне расказваюць пра свае там сакрэты, і я бачу, што жыццё практычна не змянілася. Усё засталося ў тым же самым ракурсе, што і маё жыццё, напрыклад, падлетка, што іх. Таму я бачу, што можна пісаць і пісаць цікава, таму што ім гэта цікава чытаць будзе. Тым больш у рускай мове зноў жа з'явіліся тэндэнцыі менавіта падлеткавай літаратуры сучаснай, якая пайшла, і было вельмі дзіўна назіраць за тым, што ў нас гэта ніхто не робіць. Проста неверагодна было, крыўдна было за нас. Вось таму такі позні пачатак. Я не шкадую, таму што калі ты прыходзіш ось у такі час, ёсць нейкі вопыт, чыста жыццёвы вопыт. І ты ўжо ведаеш... Празаіку гэта вельмі патрэбна? Я лічу, што патрэбна празаіку. Тут жыццёвы вопыт празаіку патрэбны ў тым сэнсе, калі ён, скажем, піша так класічным стылем класічнае пісьмо.
класічная гісторыя. Калі ён псіхалогія нейкай персонажа. Ну, ёсць нешта такое. Вось. А калі ён, канешне, выбірае свой стыль і выбірае сваю манеру пісьма і хоча пісаць увогуле зусім не тое, што ён чытаў дагэтуль, нешта сваё, нешта ў яго ліецца з душы, кладзецца, ці там проза, ці там паэзія. Ну, канешне, гэта тады не трэба ніякі выпад, гэта проста ідзе талент, ён выплаўляецца сюды наверх. Ну. Ігор Бабков пісаў: вучань піша і так, і гэтак, а майстар піша толькі так. Ну, тут трэба згадзіцца, конечно, з гэтым, тому што майстар, гэта майстар, ну, ты ўжо ведаеш, як ты можаш пісаць. І, што называецца, позныя... З гэтых мажлівасцяў выбіраеш тую, якая трэба для гэтага твора. Ну, недзе так. Недзе так, я згоден. Пасля гэтай кнігі далей у Вікіпедыі напісана, што, цытую, быў доўгі перапынак у творчасці. Што гэта быў за перапынак? Ці вы хацелі ўвогуле, магчыма, кінуць літаратуру пасля першай кнігі? Ну, не. Гэты перапынак можа тлумачыць тым, чаму ў нас было да гэтага часу мала жанчын-аўтараў. У мяне проста нарадзілася дачка, мне трэба было будаваць хату, Шмат абавязкаў. Было вельмі шмат такой працы, якая вымагала часу і вымагала сіл. А казаць наконт таго, як некалі раней казалі, што самы лепшы адпачынак для чалавека інтэлектуальнай працы, ну, гэта вось папрацаваць фізічна, гэта... Не, калі ты фізічна папрацуеш... Ну, гэта гледзячы колькі гадзін. Ну, я лічу так, ну, як нармальна фізічна папрацаваў дзень. Калі 16 гадзін ты папрацуеш, гэта ўжо не адпачынак. А калі гадзінку, там дровы пасекчы. Ну, нават і гадзінка, яно ўсё роўна. Калі ты стомлены фізічна, разумовая праца не пойдзе. Усё роўна чалавек павінен быць ва ўсіх сэнсах адпачыўшы. Я вот што хочу сказаць, у нас не так і шмат раманістаў, насамрэч, у беларускай літаратуры, добрых раманістаў. Шмат пісьменнікаў піша малую прозу, там Мудроў, Сцяпан, Глобус, гэтак далей. А у вас раманаў ці не найбольш за ўсіх? Чаму вы з аповесці і апавяданняў прыйшлі менавіта да буйной формы? У мяне была спроба выдаць кніжку апавяданняў. Там была невялікая такая аповесць, былі апавяданні, і гэта спроба атрымалася, кніжка выйшла. І самае цікавае, што яна ледзь рэалізавалася. Гэта выдавала яе мастацкая літаратура. І назва быццам бы была прыгожая: «Я размалюю для цябе неба». І ўсё ёй было на месцы. Але «Ведзьміна Тоня», адна аповесць, адна кніга, яна выйшла і імгненна разышлася. І ўсе астатнія кнігі, калі яны выходзілі, ну, з адным такім, што называецца, адна гісторыя, адна кніга. І гэта, я думаю, што гарантаваны такі поспех для аўтара. Было некалі, калі я быў вельмі папулярны ЖЖ, тады нават выходзілі аўтары, выдавалі свае кніжкі зборнікаў. Там у мяне некалькі кніжак дома такіх ёсць, якія выдаваліся. Але вось згадалі Глобуса, Мудрова і Сцяпана. Ну, выдатна. Але Глобус, ён піша маленька, але яго адна кніга – гэта адна кніга. Гэта цыкл. Гэта цыкл, і ўсё, і там ідуць, калі гэта казкі ад універсама, яны ідуць, там усе казкі з універсамам зацэплены, закручаны, і больш няма нічого. Калі апошняя кніга, гэта міфічныя героі, але новыя казкі пра міфічных герояў. Гэта таксама. Што тычыцца Мудрова, да прыкладу, у яго таксама ён піша свой адзін няскончаны раман. Ён піша пра мінулае. Ён піша пра людзей таго часу. У яго няма такого, каб адно апавяданне выбівалася з шэрагу іншых і зусім было пра іншае. Тут ён піша, вось, я пішу пра гэта, тут раптам выскоквае, як Піліп з Канапель, зусім іншая тэма. Такога ў яго няма таксама. У яго цэльны, не скажа, што гэта раман у апавяданнях, але тым не менш. Яны, калі б то же самы Вінцэс пасядзеў над імі, над апавяданнямі сваімі, і
маленькую звязку зрабіў там імёнамі, напрыклад, хаця б, і ўсё, гэта быў бы раман у апавяданнях. Ну, а навелісты ёсць навелісты. У навелістаў таксама гэта навелы ёсць навелы. Ты калі чалавек атрымае кніжку навелаў у руках, ён ведае, што гэта навелы, што гэта кароткая, але гэта тое, што ён выбраў для сябе пачытаць. Ну, я лічу, што вялікая буйная форма, яна апраўдвае сябе. Чалавек хоча пагрузіцца в одну гісторыю цалкам. Няхай яна будзе на 3-4 дні там, ці на 3-4 вечары, ці на больш часу. Ён хоча пачытаць, каб гэта была нейкая вялікая гісторыя. Ну, і яно само неяк просіцца, калі вось першы мой задуманы быў раман, калі аповесці, я яшчэ не лічу, што гэта была буйная форма. Калі раман уже мой быў задуманы, вот першы праклён. Гэта вы пра які? Пра праклён? Праклён. Ну, для яго ў мяне вельмі шмат было назбірана ўжо такога вось, што хацелася... Гэта, пэўна, самы буйны ваш раман? Ён самы вялікі атрымаўся у мяне. Вось, мне хацелася на яго... Ужо было назбірана, літаральна там недзе у тым годзе нешта. Не тое, каб оно запісалася, але мяне ў галаве запісваецца, што называецца, мала дзе. Ну, іншы раз, конечно, зараз добра тэлефон ёсць, так на тэлефоне, ў нататках нешта закінеш нейкую думку. І яны збіраліся. Ну, і тады яшчэ, калі была вось гэта кароткая форма, маўляў, ўсё, людзі за кліпавае мысленне, за ўсё такое, буйная форма нікому не трэба. Я нават крытыку такую нейкую бачыў, калі праклён выйшаў, што вось... Ну, не, мне тады выдавец, дарэчы, Вішнёў, ён тады сказаў, што гэта ўсё, малая форма, ўсё гэта праходзіць, ўсё роўна. Людзі за сёння ў Еўропе, ўсё, раман, нават мала таго, еўрапейцы, калі у іх ідзе размова пра грошы, яны ніколі не бываюць дурнымі ў гэтых пытаннях, таму яны адразу хутенька палічылі, якога аб'ёма павінен быць той раман. І ўсё, уже вылічана, ўсё, 400 000 знакаў, ўсё. Это самы аптымальны раман. 250-300 сторонок. Ну, і ўсё, гэта іх. Не, увогуле, я люблю сам чытаць кнігу, калі гэта, альбо гэта з'яднаныя адной тэмай апавяданні, кароткія запісы ці вялікія, ці гэта дзённікавыя запісы, ты разумееш, што гэта з адным чалавекам адбываецца, ці гэта вялікі раман. Я сам люблю. Цікава, які з сваіх раманаў вы лічыце сваім опусам, магнумам? Які найлепш рэпрэзентуе вас як пісьменніка? Не скажу. Нема такого? Не скажу. Там, што, ну, неяк адзін пісьменнік прызнаўся, кажа, я ніколі не перачытваю сваіх твораў. Таму што, кажа, калі пачынаю глядзець і думаю, боже мой боже, што я тут напісаў? Тут же трэба было не так, і тут не так, і тут не так. Мне таксама іншы раз, калі там перачытваеш, ці думаеш, згадваеш напісанае, цягам часу думаеш, ну тут же трэба было павярнуць у другі бок. Хочацца адрэдагаваць усё. Ну, не то, што адрэдагаваць, перапісаць, перарабіць. Так, вось нешта змяніць там нейкія. Ну, а яшчэ і ад крытыка іншы раз нешта такое прыляціць вельмі цікавае, дарэчнае такое, што захацелася б табе ужыць, а ты ўжо ўсё, ўжо цягнік пайшоў, уже нікуды. Таму я не скажу, якая можа мяне рэпрэзентаваць найбольш. Ну, можа, найноўшыя творы, вы не лічыце іх лепшымі за... Я думаю, што мне з боку з таго, што цікава і самому было пісаць, і вельмі многа звязана з кнігай в жыццёвых сітуацыях, гэта ноч сумока, канешне. Там, калі спадарыня прокурорша пазнала саму сябе і сказала, што я пачакаю другую частку, але хай лепш вешаецца. То бок вы пісалі з натуры гэтага персонажа. Тут такая сітуацыя бывае іншы раз, што табе патрэбен герой. Ты яго ствараеш, гэтага героя. Але у цябе побач ёсць рэальны прататып. Насамрэч, гэта адзін з вашых самых жывых персонажаў. Ну, дакладна верыш, калі... Хочаш, не хочаш, але ты звернеш увагу на гэты прататып. Ну, ён цікавы. І ты стаіш і думаеш, ну навошта табе выдумляць нейкага героя, калі вось, глядзі, ён проста просіцца ў кнігу. Вось гэты тыпаж, гэта характар, усё ў ім.
Ну, але калі пачытала другую частку, калі роман выйшаў, сын прывёз другую частку, яна пачытала, сказала, добра, вешаць, хай не вешаецца. Не задаволена. Ці раўняецеся вы на нейкую там сусветную жанравую прозу? Чытаеце штосьці такое, каб пабачыць нейкія новыя сюжэты, новыя, там, не ведаю, канструкцыі? Не, я б не сказаў, што на некага арыентуюсь канкрэтна, ці нейкі пісьменнік для мяне такі вось аўтарытэт, на якога хочацца раўняцца там. Неяк аднаго пісьменніка таксама пачытаў такую гумарыстычную, што пісьменнік не чытаў кніжак чужых аўтараў, каб не быць падобным да іх, каб не напісаць падобнае да іх. Не, конечно, я чытаю іншае ўсё, але ні в якім разе не магу, што называецца, сказаць, што я на некага раўняюся. Напрыкладам, вы прачыталі нейкую фэнтэзі, там запомнілі як жанр, там, і потым береце просто як рэферанс, каб пісаць свае... Можа быць, не, я б не сказаў, што я пачынаў чытаць фэнтэзі, гэта быў не Толкін, дарэчы. Гэта былі іншыя аўтары. Я зараз не магу нават сказаць, хто, таму што ўжо гэта было даўно. І я зразумеў сутнасць фэнтэзі, у чым, што, як кажуць, фантастыка без тлумачэнняў. Так? Ну, калі навуковая фантастыка, яна абавязкова улічвае ў сабе там тлумачэнне нейкае, ўсё, то тут ствараецца такі фантастычны свет, які не патрабуе ніякіх тлумачэнняў. Ну, некаторыя фантастыцы, там такія тлумачэнні таксама вельмі нацягнутыя. Вельмі нацягнутыя, амаль як у фэнтэзі. Не, ну, яно можа быць як нацягнутае. Ну, Стругацкіх, да прыкладу, гэты самы пікнік на збочыне, так? Пікнік на збочыне. Ён там таксама нічого там не тлумачыць. Нема тлумачэнняў, так? Ну, нема. Ну, як ён кажа, ляцеў касмічны карабель, Абстралялі, не, там абстралялі, там же зон некалькі было. Абстралялі, як з рэвальвера зямлю, адкусьці здалёк, там гэтымі караблямі ці чымсьці, і атрымаліся зоны. Ну, ён говорю, можа, увогуле, яны прыляцелі, тут селі на ўзбочыну, паелі, там, папілі, смецці пасля сябе кінулі, паляцелі. Ну, в гэтым сэнсе. Но фэнтэзі, гэта такое чараўніцтва і ўсё. Не магу сказаць. Адзінае, мабыць, якім ты хацеў бы быць аўтарам, на каго падобны, я б сказаў, я б звёў пытанне да іншага. Сказаў бы так, які б твор ты хацеў напісаць з напісам. Вось прыкладам, так. Я б хацеў напісаць Дон Кіхота. Да, ніякі іншы твор мяне так не ўразіў, вось калі ўжо так шчыра прызнавацца, замежных аўтараў, гэта, канешне, і велізарная тэма, велізарны пласт узняты гэтых Дон Кіхотаў па ўсім свеце заўсёды, і іншым разам і падмывае цябе стварыць нешта, але ты разумееш, гэта будзе паўтор. Да, у меня таксама былі такія пачуцці, і таму я нават і роман напісаў. Быў такі. Так. А з беларускіх празаікаў, напрыклад, хто найлепшы тогда? Я таксама не магу сказаць, там сабе выбраць адназначна. Ці ёсць беларускі твор, які б вы хацелі напісаць? Беларускі, які б хацеў напісаць? Ну, калі ёсць Дон Кіхот, можа, ёсць... Трэцяя ракета Быкова. Трэцяя ракета Быкова. Ну, а так з аўтараў мне захочацца мне б хацелася мець такое пачуццё гумару і бачыць так, як бачыць навакол сябе сусвет Брыль. Мне б хацелася такім быць стылёвым, як Чыгрынаў. Напрыклад, мне хацелася быць цікавым і ведаць столькі пра прадмет свайго апісання, як Караткевіч. Хоць мова Караткевіча мне не падабаецца. Не падабаецца? Не, я з цяжкасцю я чытаю. Ва ўсіх творах? Не ва ўсіх. Ну, «Чорны замак Альшанскі» мне не зайшоў ніяк, я гуляць пачытаю. А «Чазенне»? Ну, «Чазенне» — гэта «Чазенне», гэта ўсё. Я таксама чамусьці нейкія творы яго так вельмі цяжка заходзіць. Вельмі цяжка заходзіць, таму што апісальніцтва многа. Я не палінаваўся быў, я тады яшчэ... Гэта нават не пісальніцтва, метафоры, там нейкія вось гэтыя такія... Яго там, вось, у «Чорным замаку Альшанскім» было напрыканцы маналог героя,
адмоўнага героя. Яны яго там... Ён расцягнуты, здаецца, там на 20 з чым-то сторонак. Ён ўсё расказвае. Ну, это прабачце за многа. Трэба рэдагнуць было. Гэта ўжо інша. Ваша прага працаваць у розных жанрах такая бачная. Вы ў шмат якіх жанрах ужо напісалі творы, але заўсёды у нейкай такой, як это сказаць, забаўляльнай літаратуры. Так, ці можна я так назваць, як белетрыстыка? Белетрыстыка, завуць белетрыстыка. Ну, а я не разумею, чаму тут трэба пужацца. То ж самы Караткевіч, яму прыпісваюць гэты ўскрык: хлопцы, пішыце дэтэктывы. Я лічу, што літаратура, па-першае, як это кажуць, я за ўсе жанры, абы цікава. Вось, літаратура павінна быць цікавай. Хочаце вы таго ці не, але яна павінна быць цікавай. Ну, ёсць сур'ёзныя творы цікавыя. Ну, і вось як трэця ракета Быкова. Ну, ўсё роўна яно павінна быць цікавай. Ну, цікавасць не таму, што там ты чакаеш нейкія прыгоды, а цікавасць проста ў тым у драматызме, у той сітуацыі, якая павінна неяк вырашыцца, і ты павінен, табе цікава вырашэнне гэтага драматызму, вырашэнне гэтай сітуацыі. Ну, іншы аўтар піша так, і мова яго такая, што ён цябе зацягвае з першай старонцы, ён абяцае нешта такое, вось ужо літаральна сваім пісьмом ён ужо абяцае табе нейкую цікавасць, нешта нейкае, што цябе зацікавіць. Ну, я не ў тым сэнсе цікавіць, што это просто паглядзець. Я лічу, што чалавек павінен такога чатва, лёгкага, той же самой белетрыстыкі, яе павінна быць вельмі шмат. Павінны паліцца, ламіцца ад гэтай белетрыстыкі, каб мог заходзіць сюды чытач, ён павінен мог выбраць спакойна сабе нешта там пачытаць аднаго аўтара, другога, трэцяга. Ну, адсюль пачынаецца. Я таксама так лічу. Я вось чытаў, як, напрыклад, працуюць сцэнарысты ў Галівудзе, у них такая калегіяльная супраца з прадзюсерамі, яны там збіраюцца за нейкім круглым сталом, абмяркоўваюць сюжэтныя хады ў творах і вырашаюць, як далей, калегіяльна, як далей пойдзе твор. Потым сцэнарыст яшчэ на тыдзень хаваецца ў сябе, там нейкія раздзелы піша, нейкія сцэны, і потым яны зноў збіраюцца. І вось так рухаецца твор. І таму галівудскія сцэнары у фільмах заўсёды вельмі прадуманыя. Чагосьці, магчыма, такога і не хапала б нашай белетрыстыцы, каб яна была захапляльнай і, скажем так, прыбыльнай. Ну, так... Мне цікава яшчэ, я апошнім часам, калі атрымліваецца ў мяне гадзіна, дзве, іншы раз там на тыдзень, я люблю глядзець фільмы ўсе падрад, якія там ёсць, там, ну, нешта там выкручу, пагляджу, там, цікава, не цікава. І вось канкрэтны вынік з маіх назіранняў. Калі фільм быў зняты па кнізе, гэта 100% цудоўны фільм. Галівудскі. Галівудскі. Замежнае кіно здымаюць па кнізе, все, ты ведаеш. То бок яны там глядзяць, там яшчэ мала того, што самі прыдумляюць, яны глядзяць, якая кніга выйшла добрая, і кінематаграфічны сюжэт, усё, яны яго зробяць. Ну, а у нас як у нас. Я так разумею, што вы працуеце, так? Адкуль у вас час напісання раманаў? Колькі часу вы пішаце адзін раман? Ну, у мяне быў перыяд, калі у мяне было 2 дні на тыдзень, гэта субота і нядзеля. Ну, субота іншы раз толькі палова, таму што заўсёды ёсць нейкія хатнія справы, ці нешта некуды трэба з'ездзіць, нейкія яшчэ пільныя патрэбы. А нядзеля гэта было канкрэтна маім днём, і ніхто мяне не чапаў. Ну, прасіў, каб не чапалі. Зрэшты, калі сюжэт прадумваецца зазвычай у галаве ў мяне ад пачатку і да канца, ну, не абавязкова да канца, зрэшты, калі нават і да канца прадумаецца, канец заўсёды будзе іншым, это я ўжо таксама зразумеў. Вось. За год я магу запісаць. Вось такімі тэмпамі, там можна напісаць за год. Я нядаўна чытаў одну вельмі такую цікавую кнігу, і калі там чалавек казаў, калі вы будете пісаць 15 хвілін на дзень, просто 15 хвілін на дзень,
Колькі сторонок напишется за 15 хвілін? Палоў, так? Ну, хай палоў сторонки. Значит, за 2 дні сторонка. Ну, так за год атрымаецца 170 сторонок. Нават тут просто по 15 хвілін. Это спецыяльны такі распрацаваны. А рэдагаванне потым, а перапісванне? Ну, рэдагаванне. Так я гэта не лічу. А не, я не лічу, калі вы маеце на увазе, што колькі часу ад напісання ад пачатку да выхада. Ой, не, я гэта... Мне і 5 гадоў было, так што... Чыста напісанне, вось... пачаць першы і закончыць, ну, за год іншы раз атрымліваецца. Праклён 3 гады. Это я дакладна ведаю. Так вот записываўся, пісаўся, там перапісваўся. Цяжка было працаваць над праклёнам? Цяжка, у тым сэнсе цяжка, што, да прыкладу, калі спрабуеш нешта адшукаць, што табе трэба з вобласці міфалогіі з нашай, не можешь нічого знайсці. Это, ну, вельмі такія рэчы яны. Там пра камяні, ну, там у мяне ў праклёне ёсць камень. Ось, а дзе вы шукалі, па якім крыніцам, з якіх кніг? Ну, вось і выходзіць. Вот пра той самы камень. У мяне ёсць жа прымаўкі самыя розныя, і самыя розныя паданні пра гэтыя камяні. І, ну, адзін вельмі такі вось цікавае такое паданне, яно на пустым жа месцы не народзіцца. Калі, кажа, у гэтым камені жыў чорт. Яму чорт, і пры тым, што ён быў шавец. І яму прыносілі скуру да каменя, кідалі, і пасля раніцай забіралі боты гатовыя. Адзінае, што ў гэтых ботах нельга было хадзіць у царкву. Ну, тут зразумела, няхай. Але каб гэта было паданне толькі ў адной вёсцы, а также яно было распаўсюджана па Беларусі, па Літве. Ну, і даставаў усіх знаёмых, каго толькі можна было знайсці. Ну, найбольшае тады, калі пісаў, помню, вось менавіта праклён, я даставаў этнограф наш Владимир Лобач. Я яго даставаў гэтымі пытаннямі, бясконца яго муштраваў. Ну, а пазней у мяне, канешне, ўжо з'явіліся, калі вось пачынаў над фэнтэзі працаваць і Норсмока, мне ўжо было нешта з кніг, быў Серж Путоўскі. Вось у мяне быў ужо міфалагічны слоўнік наш беларускі, я знайшоў яго. Такая вельмі, я лічу, для таго, хто хоча пісаць фэнтэзі на беларускай глебе, это настольная кніга павінна быць, каб русалкі ў цябе на мётлах не ляталі і іншае ўсё. Ну, трэба... Яшчэ раз назовіце? Міфалагічны слоўнік, ён так і называе, он так, здаецца, называецца. Міфалагічны слоўнік. Я так разумею, у Ноч смока гэта потым таксама ўсё і пайшло. Усё заўсёды я збіраўся, я ніколі не нічога не выдумлялі. Не тое, што не браў са столі. Не, конечно, все гэта, што называецца, выдуманае, але мне галоўнае было знайсці, каб гэта было стаяла на нейкай глебе. Ну, немагчыма просто было так прыдумаць пра яйка у пеўня, вось, як вылупліваецца цмок. Ну, калі ёсць гэтае паданне, навошта табе выдумляць, гарадзіць агарод, калі ёсць рэальная сітуацыя? Ну, яно нават цікавей на таком апірышчы такім некім старадаўнім. Ну, конечно. Мы просто вельмі много згубілі, і нам, здаецца, тое ж самае, калі яшчур сядзіць у арэхавым кусце. Тут ужо само па сабе, паглядзіце, арэх, гэта ж ад самага пачатку арэх, гэта эратычна. Эратычнасць. Рос, залупіўся, дзяўчатам прыгадзіўся. Арэх. У арэх ніколі маланка не б'е. Кажуць так. Вот у дрэва. Ну... Патыхае так створу гэтая даўніна. А вы сам як забабонны чалавек? Веруючы ці атэіст? Мне цікава было, можа быць, не, ну як, забабонны атэіст, а яго нельга, вернее, ці можна яго, ці льга яго неяк разлінеяць, разнесці па розныя бакі там, так? Ну, нас разносяць, царква разносіць, праваслаўе разносіць, оно кажа, што забабонны гэта... Не, ну я чуў інтэрв'ю нейкіх там вернікаў, напрыклад, Паўла Северынца, ён усе свае забабоны так храніць
і верыць у іх там нейкія знакі там усю прасторы там, як праваслаўная царква кажа, што усе гэтыя забабоны, маўляў, там сплюнь там ці яшчэ што-нибудь, ці там азірніся, ці паглядзі там цяпер, ці гэтак далей, гэта ўсё, маўляў, ад нячыстага, ад чорта там. І прадказанні, і гаданне на картах там, і прадказанні, гэта ўсё ад чорта. Кажу, а як жа тая нейкая святая, якую вы аб'явілі святой, і якая таксама нешта там, ну, напрыклад, гэта самае, Валянціна Мінская. Гэта як сімвал Мінска ці як? Гэта юродзівая, якая таксама прадказвала будучыню, якая у гады вайны варажыла жонкам, якія чакалі мужоў, і яны прыходзілі да яе. Так чаму, прабачце, я ж таксама магу сказаць, што гэта д'ябал дапамагае. З другого боку, я не могу быць атэістам по той самой прычыне, што той же самы Хокінг, ён напрыканцы, ён сказаў, што сусвет не мог стварыцца сам па сабе. Хокінг напрыканцы перастаў быць атэістам? Канешне, я не чуў, цікава. Не, ён не тое, што ён сказаў, што, маўляў, я паверу ў Бога. Не, ён калі ўжо разгледзелі до конца гэты самы сусвет, до таго, як яно стварылася, як размеркавана энергія і матэрыя па сусвеце, ён на поўным сур'ёзе ён сказаў, што... Можа, артефакт якісьці стварыў сусвет. Усё гэта было закладзена, то бок у той самай кропцы сінгулярнасці сусвет уже быў закладзены ад пачатку. Ну, вось ён толькі начаўся, і там усё было ў ім закладзена. А сённяшняя квантавая фізіка, ну, прабачце, я некаторыя забабоны, у тым же самым Ночы смока, некаторыя забабоны, якія былі забабонамі, сёння іх навука тлумачыць. Напрыклад? Ну, напрыклад, квантавая фізіка сёння можа спакойна патлумачыць прадбачанне. Гэта рэха адтуль з будучыні, якая вяртаецца да нас, і хваля такая з будучыні, якая вяртаецца да нас, але яна невыразная хваля. Адны людзі ўспрымаюць яе як сон, іншыя ўспрымаюць іншымі нейкімі вобразамі там. Чалавек можа ўспрыняць просто на хвілінку выпасці, што называецца, з рэальнасці. Я сёння збіраюся некуды, да прыкладу кажу, я сёння некуды збіраюся, усё нармальна, усё выходжу, ніколі не забываў тэлефона, тут я забыў тэлефон. Я вяртаюся назад. Прыкмета кажа, назад вернешся, да няўдачы. Калі ласка, гэта тая няўдача, якая адбудзецца праз некалькі гадзін, яна мае такі эмацыйны ўсплеск для вас, што хваля ад яе дакатвае сёння, б'е вас па галоўцы, вы выпадаеце з рэальнасці, забываеце свой тэлефон. Чаму я так кажу, што гэта магчыма? Таму што на сённяшняй квантавая фізіка кажа, што у квантавай фізіцы прычына і следства лёгка мяняюцца месцамі. Лёгка, без ніякіх. Што такое запутанасць электронаў? Гэта ўвогуле ні адзін фізік не можа патлумачыць, калі адзін электрон імгненна мяняе свой стан у залежнасці ад таго, як змяніўся стан першага электрона. Нават калі паміж імі цэлая галактыка у адлегласці. І гэта імгненна адбываецца, а не цягам там 180 тысяч гадоў, пакуль прыляціць прамень святла. То бок квантавая фізіка на сённяшні дзень, яна нам кажа, што мы ні халеры не ведаем пра тое, як... Гэта тэорыя струн там... Тэорыя струн увогуле, яна там... Яна квантавую запутанасць аб'ясняе. Яна там і тлумачыць, але яна увогуле уводзіць настолькі ўсяго складанага. Таму казаць тут, што вось я ведаю свет матэрыяльны і сусвет матэрыяльны, і ўсё на свеце матэрыяльна, і нічога там не адбываецца, гэта вельмі няправільна. Вось вы кажаце, што усе ваши гэтыя міфалагічныя дзеянні маюць апірышча, а вось цікавая была ў праклёне такая, я не ведаю, як назваць, ці парадыйная літаратуразнаўчая тэорыя, ці сапраўдная, пра тое, што паэзія фізічна паходзіць з паслядоўнасці галосных. Памятаеце, там была такая? Замовы.
Да, ну, напрыклад, замовілі там камсамольскі білет, верш там разбіраўся. Ну, конечно, я гэта рэальна зрабіў. Я рэальна расклаў вось ёсць частота гукаў. Кожны гук гэта калі, ну, конечно, гэта не чыстая частота, таму што сам гук гэта заўсёды тэмбр там і гэтак далей. Ну, спецыялісты ведаюць. Але тым не менш асноўную частоту вылучыць можна. І калі кожнаму гуку даць гэту асноўную частоту, галосныя гукі гэта гукі. Негалосныя гэта зычныя, гэта шум. Таму шум, калі мы можам пропусціць, маці спявае песню калыханку, яна без... Ну, у спевах там больш дзейнічаюць галосныя, сапраўды. Конечно, так маці спявае калыханку, і яна просто спявае а-а-а-а, то бок один галосны гук. І калі насамрэч раскласці просто гэтыя гукі, раскласці па піках, першы, другі, трэці, чацвёрты радок, гэта элементарна правяраецца. Просто дагэтуль я чытаў тэорыю, там, я не памятаю, по-моему, Шаламова, што паэзія робіцца менавіта з паслядоўнасці зычных размеркаваных паміж галоснымі. Што калі там нейкія такія прыўкрасныя паслядоўнасці зычных робяць верш прыўкрасным, а галосныя яны просто як злучаюць зычныя, бо зычныя маюць свой колер там і так далее. Не, так ён можа... Яны не маюць частоты, але яны маюць... Так ён можа казаў аб прыгажосці, аб знешняй прыгажосці паэзіі. Яна так будзе. А я імкнуўся да таго, што я б хацеў паказаць, што просто уздзеянне рознай паслядоўнасці гукаў на чалавека. Уздзеянне. Замовы працуюць на такім узроўні. Нейкі гукавы рад ідзе. Ну, яно аднолькава працуе, як вас хоча нехта ўвесці ў гіпноз. Ён таксама нешта там прамаўляе з пэўнай... Я так разумею, што і тэорыі паходжання казак, там кшталту там Іван гэта хрысціянства, Іван Царэвіч гэта хрысціянства, Васіліса гэта паганская Русь, гэта таксама Не, гэта я таксама не прыдумляў. Гэта не, гэта тэорыя, гэта разбіраліся спецыялісты, і яно вельмі просто выдатна кладзецца на гэтыя казкі, як яны пазбаўлены. Гэта не беларускія казкі, казкі якраз такі менавіта гэтага перыяду, там усё схавана. І калі так прыгледзецца да гэтых казак, у іх заўсёды ёсць сэнс, і вельмі сэнс глыбокі, і ці то пра тое дзеда з бабам, якія яйка білі, ці то пра того ж калабка. Я, дарэчы, здзівіўся, узрадуюся. Я сустракаў нешта падобнае. Напрыклад, у Роберта Грэйвса, у яго ёсць толстая кніжка «Міфы старажытнай Грэцыі». У яго тэорыі кожны міф старажытнай Грэцыі адлюстроўвае нейкую гісторыю барацьбы за ўладу, ці там матрыархат з патрыархатам, там увогуле настолькі старажытныя ёсць міфы, ці культаў розных багоў, там Апалон, там з Зевсам і так далей. Ваша кніга «Ноч смока», можна сказаць, пабудавана, вырасла з верша Марыі Мартысевіч «На радзі прэзідэнта». Была якаясь рэакцыя ад Марыі Мартысевіч? Вы размаўлялі на гэты тэм? Не, я спытаў дазвол. Да? Канешне, я ужыў яе вершы, і таму я не помню, у якім я яшчэ творы ужываў яшчэ адзін верш, пераклад, і я спытаў дазволу, каб не... Гэта быў пераклад. Я нават папрасіў, каб мне зрабілі пераклад, вядома, і гэтай песні. Дагэтуль часу не выяснілі дарэшты, хто яе напісаў. «Под небом голубым есть город золотой». Гэта Алексей Хвастенко. Але яшчэ пра француза. Яшчэ пра француза пра нейкага кажуць. Да? Не, канкрэтны верш. Песня, можа, на чужы матыў таксама, а канкрэтны верш это... Я папрасіў, мяне пераклалі, і я спытаў дазволу, ці можна яе ўзяць у кнігу. Яна была перакладзена, я папрасіў кнігу. Нам што Мартысевіча прасіў сама дазволу паставіць верш гэта. Я лічу гэта такім элементарнай патрэбай. Спытаць, чаму не спытаць?
Ну, можна було б і так написати, вона б потім прочитала і здивилася б, і їй було б там приємно. Бо гэта, ну, нічога дрэнного ви про верш не написали, наадварот, цілий роман вирос. А є верш, да, з іншого. Я так розумію, ви так само читаєте шмат і нонфікшена, да, ніякого там, научпопа, як він називається. Ну, нонфікшн, коли читаю, то я читаю, конечно, что про нашу міфологію, етнологію, ну, это апошняя книга, это крышку ближе до солнца, крышку далей ад месяца, это увогуле такая, ну, этнофіласофія. Это вельмі цікава, насамрэч, пачытаць. Раіце гэтую кніжку? Я вельмі раю тым, хто хоча спазнаць беларускасць, беларусацэнтрызм, вось, каб яго зразумець дарэшты, і все, гэта вось, наши этнографы кніг вельмі много напісалі, той же Владимир Лобач, у яго вельмі тоже ёсць такая цудоўная кніга про этнографію, і яна тлумачыць, як беларусы бачаць свет. Ён, насамрэч, адрознівае, іх бачанне іх адрозніваецца. Ну, я вось просто згадваю тыя часы, калі я працаваў і служыў у Кіргізіі, і я сустракаўся ж, канешне, з мясцовымі жыхарамі і з усімі. І ты бачиш, насамрэч, розніца вельмі вялікая між тым, як яны адносяцца да свайго свету, як мы адносімся да свайго. Там, я пачытаць гэта яшчэ як пацверджанне, калі табе ўсё па паліцах раскладзена, гэта вельмі прыемна. Ну, а што тычыцца будовы свету і гэтак далей, там не проста вельмі цікава глядзець это перадачы. Гэта болей перадача. Гэта болей перадача, таму што, Хокінга, конечно, я чытаў кнігу апошнюю, як ён пісаў, якую ён раіў усім пачытаць пра пабудову свету, і в якой ён кляўся, што дапусціў толькі одну формулу, где Е равняется МЦ квадрат. Бо яму сказали, редактор ему сказал, что кожная формула... Без формул трэба... Ну, кожная формула зменшае поспех твоей книги на 10%. Тому ён спужаўся, і ён увёў толькі одну формулу, ён абышоўся без формул. Хоць яму было там цяжка, конечно. Ёсць рэчы, якія трэба чытаць. Мне цікава гэта чытаць. Я разумею, што для напісання той же самай фэнтэзі, каб гэта было... Я лічу гэта неабходным. Канешне, можа нехта не лічыць, можа нехта стварае, як стварае. Там. Мне захацелось, каб нейкія істоты жылі у экране тэлевізора. Ну, няхай яны там жывуць, там мы прыдумаем што-нибудь для іх. Гэта так. Але я не разумею такого падыхода. Усё павінна мець. І навошта ты ў сэнсе прыдумляеш гэтых самых там шкодзікаў, вірусікаў там, ці яшчэ якую трасу з пераломай. Усё прыдумана ўжо. Усё прыдумана. Ты капні глыбей. Ну, возьмем Толкіна, ну што ён прыдумляў? Ён вывучаў, ён дзесяцігоддзямі вывучаў усю гісторыю сваю, ён усю этнаграфію, ён перакапаў усё, што можна было перакапаць. Ён сканцэнтраваў і даў. Я вось па сакрэце скажу, зараз чытаю адзін твор, які пабудаваны на міфалогіі міжрэчча. Гэта валасы дыбам устаюць. Не трэба нічога прыдумляць, ты проста бяры адтуль, што ёсць. А там столькі ўсяго, там такія пласты. Ну, як вот вы сказали, як тое ж самае міфы Грэцыі. Яны адлюстроўваюць тое. Ну, вы капніце вы сваю хоць якую-небудзь казку, якую-небудзь гісторыю, пабачце, што за ёй стаіць, за гэтай простай гісторыяй. Ды за нейкім простым звычаем. Ну, боже мой, там ва ўсіх пытаюся іншым разам. Там. Чаму па чалавеку спраўляюць 9 і 40 дзён? Як памёр, по памерлому, по нябожчыку. Не кажет ніхто. Чаму 40 дзён? Спасылаюцца на... Там 9 дзён летіць душа, 40 дзён яна ў чысці. Где вы это пачулі? Не, я не ведаю. Это так то, што я шу. 40 дзён душа тут. Чаму тут 40 дзён душа? А таму, што 40 дзён
Ну, я разумею, там 40 дзён еще патлумачыць можна, там по новым запавеце 40 дзён Христос 40 дзён на 40 дзён спускаўся у пекла. На 40-й дзень ён спусціўся. Не, ён на 40 дзён яшчэ перед гэтым, на 40 дзён ён спускаўся ў пекла, каб зірнуць на як сусвет пабудаваны. Пасля ён прыйшоў ужо на зямлю і пайшоў вучыць. Там д'ябал яго спакушаў вось гэтым усім, і 40 дзён вось Христос быў у пекле. Праз 40 дзён у воскрес. Так выбачайце, чаму 40? Дзе вы взяли гэтыя 40? Ну, пошукайце, калі хочаце. Ну, дайце нам адказ. Я не ведаю. Не, я магу цалкам не фантастычную, але фантастычную, напал фантастычную. Для мяне просто не было цікавасці часу праверыць. Калі аблучыць жывую клетку, там у пэўных прамянях, яна будзе свяціцца. Не, гэта не рэнтген, гэта не флуаресцэнцыя, гэта іншы момант. Просто яна будзе свяціцца. Вот жывая клетка, яна светіцца. Калі сфотаграфаваць у пэўных промнях, яна будзе свяціцца. І калі чалавек памрэ, в яго рука будзе таксама свяціцца. А калі яшчэ там пройдзе час, свячэнне пачынае слабець. На 40-й дзён свячэнне знікае. То бок мёртвая клетка на 40-й дзень перастае свяціцца. Што там адбываецца, не ведаю. Ну, і я, дарэчы, недзе чытаў. Можа, гэта фейк быў, проста ў мяне не было магчымасці праверыць. Але нават быў запатэнтаваны такі спосаб праверкі свежасці мяса. Пасвяцілі, паглядзелі. Светіцца свежае. Калі не светіцца, значыць клетка ўжо даўно памерла. Разумела. Вы узнялі цікавую тэму пра прэмію цёткі, і Ян Хедалт такую падрастковую літаратуру. Пра тое, што кнігі для самых маленькіх і тоўстыя, напрыклад, падлеткавыя раманы маюць розную вагу. То бок, напрыклад, маё асабістае расчараванне, калі быў намінаваны «Гарэзлівы пацалунак», адна з найлепшых беларускіх кніг гэтага жанру, я лічу, увогуле. А перамагла «Адна шкарпэтка», там дзіцячая кніга такая з малюнкамі пра прыгоды гэтай шкарпэткі. Вось, тэма насамрэч цікавая і важная і правільная. Вось, ці быў нейкі адказ ад прадстаўнікоў прэміі? Мне вельмі непрыемна было, калі адказ сышоў на нет да простага пытання мне ў лоб. Вы што, насамрэч лічыце, што мы павінны вымяраць літаратуру па укладзеным у яе працу? По укладзеную ў яе працу. Ну, я так не казаў. Я просто урэшце кажу, давайте просто параўнаем. Урэшце. Я не казаў, што гэта самае выніковае, вось, на што трэба звяртаць увагу, гэта на затрачаны час і на затрачаную працу. Не, я гэта не казаў. Ну, гэта ёсць яшчэ момант. Я просто казаў, што нельга мерыць, ставіць побач, прабачце, бутэльку і шклянку і сказаць, што лепшае. Ну, гэта ж так атрымліваецца. Ну, нельга просто. Я разумею, вот я побачыў кніжку дзіцячую, я зрабіла мастачка. Мастачка напісала сама тэкст. Просто на свае гэтае самае, на свае малюнкі. Малюнкі, мне падаліся, я, конечно, не разумею сённяшнія тэндэнцыі ў дзіцячых малюнках, як яны малююцца, але тым не менш, мне яны падаліся, просто цудоўнымі, настолькі прыгожымі, яркія, насычаныя і вельмі такія чароўныя. А там тэксту ў яе літаральна 2-3 сказы на малюнак. Але атрымалася невялічкая гісторыя. Цудоўная кніжка? Для мяне цудоўная. Цудоўная. Але нельга ж рада... Але это не літаратурная прэмія. Не, няхай нават і літаратурная будзе. Я не ведаю, што вы там, як вы ацэніце. Можа, яна будзе цудоўная з пункту гледжання літаратуры там. Таму што можна... Урэшце, казка пра Калапка ці казка гэта самая якая-небудзь невялічкая казка пра мышку, якая бегла хвосцікам махнула.
Ну, яна ж цудоўная па глыбіні. Яе вякамі расказваюць, яна не знікае. Ну, так вы што, ёй прэмію не дадзіце, калі б я сёння напісаў нехта. Вось, ну, так вот, давайте парышым. Ну, яна геніальная рэч пра ўсю пабудову міра, увесь кантэкст Бібліі заключаны в адной гэтай казцы, а мы прэмію не дадзім. А другі скажа, за што прэмію даваць? За 2 сказы? Там просто нельга параўноўваць. Я лічу, што уже давно прыйшоў час раздзяліць, абавязкова раздзяліць падлеткавую літаратуру ад дзіцячай. Так нельга. Я з вами згодны. Я спадзяюся, гэтая тэма будзе далей форсіцца неяк і прыйдзе да фіналу. А фінал, да, каб іх раздзялілі. І ваши найноўшыя кнігі, дыялогія пра вольнераў, у меня уже вызвала такое адчуванне якаснага амерыканскага серыяла. Але вось вы казалі, што вы не адчуваеце, што вы як пісьменнік неяк там працягваеце расці там ці штосьці такое. А вось у мяне такое адчуванне было. То есть, ну, вы не адчуваеце, што распісаліся ў вольнерах, што ў вольнерах там не нейка так адразу цікавы пачатак і ў адной і ў другой кнігі. Там, ну, неяк вы ўжо з буйной формай навучыліся гуляць так па-майстэрску. Ну, што хочаш, калі даць сякеру ў рукі чалавеку і прымусіць яго секчы, ён урэшце навучыцца нешта рабіць. Больш лепш. Ну, я надта не задумаўся над гэтым пытаннем, ці мяне атрымліваюцца. Можа, мне і прасцей зараз у сэнсе пабудовы, але гэта ідзе неяк на аўтамаце ў мяне. Я надта не задумваюся. І, ну, я разумею, конечно, што я ведаю, што некаторыя чытачы чытаюць першыя 5 старонак, калі іх не зачапілі. А там не было ніякай калегіяльнай працы, быццам вы там давалі нейкім бета-рыдерам, там не збіралі водгукі? Я чамусьці не тое, што не карыстаюся гэтым, але неяк. У мяне ёсць зазвычай 2-3 чытачы, якому я магу даць. Ну, калі дзецям я даваў сваім пачытаць, то вольнераў я таксама даў дзяўчыне маладой, і ёй спадабалася. Спадабалася ўсё мне, што называецца, на гэтым ставлю кропку. Магчыма, ёсць, ты ўжо разумееш, што ты хочаш ад гэтай кнігі. І можа, карацей, ты пішаш вось, можа, за нейкім часам атрымалася пісаць так, як бы ты хацеў пачытаць. Скажем так. А у вольнераў будзе працяг? Так, у мяне падвіс адзін герой, і падвісла пытанне, ці ж можна ўсё-такі дараваць здраду, калі гэта здрада у імя прамое. То есть 3 том можна чакаць? Ну, 3 том можна будзе чакаць. Ці ёсць у вас яшчэ нейкія творы там у распрацоўцы, ці там уже ў кішэні нейкія новыя раманы? Не, я зазвычай, мяне нейкія апошнія 2 гады раптам апынулася, што я зрэшты і без працы, і з другого боку заўсёды ёсць над чым працаваць. Вось, таму не скажу, што ў мяне там нешта там ляжыць, недзе ўжо гатовае, толькі шукаю выдаўца. Не, я працую над вольнерамі, мне трэба гэтая трэцяя частка завяршыць, хоць зрэшты я не ведаю фіналу пакуль, таму што, ну, я кажу, думаеш над фіналам, а ён выходзіць зусім іншым. Героі падрастаюць. А там штосьці праскаквала пра эратычны трылер у соцсетках, ці мне падалося? А гэта неяк мы ёсць у Фейсбуку адзін чытач, ён вельмі шмат чытае, но, правда, ён чытае, ён, што называецца, не надта надае ўвагі беларускай літаратуры, але я скажу, што ўсё самае такое, тое, што на слыху, ён чытае. Яго можна назваць
да не будем Сергіенко Міхась ён вельмі много чытае і в рускую літаратуру і замежную літаратуру ён много чытае замежную літаратуру. Ну і мне мы з ім там размаўлялі і ён выказаўся ў гэтым сэнсе ну што гэта за літаратура, ну паглядзіце на сусветную літаратуру, ну у кожнай літаратуры ёсць усе жанры, все што можна пісаць пішуць на гэта. Чаму такая беларуская літаратура не тое што цнатлівая, яна не цнатлівая, на ёй ўжо пісалі там все. І тым не менш, яна нейкая такая зашораная, забітая там. У нас ёсць эротыка, хто? А он Глобус пісаў. Все? Ну добра, ну все, аддадзім належнае Глобусу. Ён зрабіў, ён асмеліўся, ён зрабіў усё гэта. Няхай будзе. А далей што? Ну таму і мы з ім вырашылі, не, там пасмяяліся, ён кажа, трэба чытво, трэба самае звычайнае чытво на той же самой беларускай літаратуры. Ну не трэба з нашай літаратуры ляпіць такую, ну я не ведаю, такую вось вясковую, такую дзябёлую жанчыну, якая заўсёды правільная, якая там... Не, ну гэта астаткі соцрэалізму. Ну, а у вас есть намеры напісаць эратычны трылер? Ці вы ўжо напісалі? Я яго ўжо напісаў. А, вось, так я трылер гэта напісаў эратычны. Я яму напісаў рэмейк на... А кажаце, няма раманаў заплечнікаў. Не, так яны напісаны на электроннай форме ляжаць. Ну вось, я ж пра гэта. Што яшчэ выдаўцы могуць ад вас там запатрабаваць? Няхай запатрабуюць. У вас ўжо некалькі раманаў, да? Я так понимаю, не выйдзе. Ну, мяне яшчэ адзін рэмейк ляжыць. Ну, гэта вось эратычны такі трылер. Эратычны трылер, все, няхай будзе эратычны трылер. Ну, конечно, калі да выдання, то яго льга было паправіць, і трэба паправляць. Яшчэ адзін там я рэмейк напісаў, было невялікая такая аповесць, але разгарнуў больш шырокая. Это рэмейка «Пунцовай кветачкі», там казкі. Не было такое заданне там напісалі. Ну, увогуле, эратычны трылер не здарма, бо ваша проза багата прасякнута эротыкай. І не толькі ў тым будучым трылере. Там і ў «Праклёне» яна ёсць, і ў «Ночы цмока». Ці не лічыце вы гэта там трансгрэсіяй жанра? То бок эротыка парушае чысціню. Ці гэта адмысловая прыкмета такого, не ведаю, нізкага жанру, як кручок для шырокага чытача, там, як у кіно 90-х. Там, я ніколі не спрабаваў прывабіць чытача вось такімі самымі момантамі. Я калі чытаў ось сучаснае што-небудзь чытаеш, там які-небудзь там роман, там, ну, не сучасны, ці класіку нашу чытаеш. У нас атрымліваюцца дзеці, нараджаюцца ніадкуль. Яны пажаніліся, а пасля іх дзеці нарадзіліся там. Пачалі бегаць. Ну, і дзеці ўжо па хаце бегаюць там. У нас пачуццёвасць у літаратуры ўвогуле табу. Я не ведаю, чаму. Першы эратычны момант, знаеце, які я дзе сустрэў? Ганна Чарнушка, не? Не Ганна Чарнушка. Ну, там, конечно, я яшчэ не чытаў, але гэта «Сэрца на далоні» ў Шамякіна. Там быў такі момант, калі сын вось гэта вялікага начальніка там спакусіў маладую кранаўшчыцу, дзяўчыну свае. Ён нешта, і то там было напісана так, што ён ее там угаворваў, яна ой, не трэба, а пасля раптам дзвер расчынілася, і яна падхапілася і пачала папраўляць там блузку на сабе і ўсё такое. То вось, але гэта быў такі, што што старшакласнікі хадзілі, адзін другому паказвалі, пачытай. Эротыку знайшлі, беларуская літаратура. Ну, нармалёва. Ну, паслухайце, адкуль дзеці бяруцца? Дзеці нараджаюцца. А чаму дзеці нараджаюцца? А таму, што тата з мамай спіць. Ну, эротыка, само жыццё, пачуццёвасць, аснова жыцця. Я уяўляю, калі б заняткі сексам не прыносілі задавальнення, так, людям, ну, яны б не нараджалі. Ну, хто б сексам займаўся? Гэта цяжкая праца. Дастаткова. І калі няма задавальнення, хто іх будзе займацца? Ну, прырода так зрабіла, што гэта адзін
з галоўных рухавікоў усяго чалавецтва. Ну, як мы без яго? Таму ніколі я спецыяльна не ўставляў, гэта просто ёсць адносіны. Можа між імі быць секс, можа быць імі секс. Таму што секс яшчэ у пытаннях адносінаў мужчыны, жанчыны, там, ну, ці іначай, ён заўсёды палягае, ну, скажем так, асноўным недзе ў адносінах. У сексе могуць праявіцца усе рысы характару там. І жаданне ўладарыць, і камандаваць, і вось, ну, ўсё, што захочаш. Ну, зараз мы вось прыходзім да такой тэмы. Я не ведаю, як гэта крытыка, не крытыка, ці проста вось паспрабуем разабрацца. Ведаеце, я дзесьці чытаў, што у так званых lucid dreams, то бок усведомленых снах, большасць народу адразу пачынае шукаць партнёра для сексуальнага акту. Гэтак і пісьменства, магчыма, можна параўнаць з некай марай накшталт сну, якую мадэлюе аўтар. І калі герой мужчына трапляе на мужчыну, адразу такі: о, якія цыцкі, якія задак, я бы вду, такого шталту. І ось, ці ўвогуле прылятала ли вам нейкая крытыка за сексізм? Ведь ледзь не ў кожнай кнізе жанчыны там мыюць бялізну, посуд, гатуюць вячэру бяздзейным мужчынам. Ну і ўвогуле такая патрыархальшчына пры апісанні жанчын, фіксацыя на грудзях і сцёгнах, там сцёгна, каб нараджала, грудзі, каб малака хапіла, хаця герой не мае аднашэння да дзяцей, якія будуць гэтае малако піць. Быццам жанчыны толькі са сцёгнаў і грудзей складаюцца. Вось калі, напрыклад, уявіць адваротную з'яву, што жанчына падобным чынам апісвае мужчын, то яна б заўважала толькі нейкую там даўжыню чэлюса, там, ці цягліцы. Увогуле норм такая аб'ектывацыя, як вы лічыце? Прилетала мне, конечно ж, прилетала мне за эту аб'ектывацыю, і водгук недзе там на Лавлібе, здаецца, вісіць такі, што вось бясконцая аб'ектывацыя. А я его, здаецца, выписал. Ну, почему же я поставила 2,5 из 5? Вот это? Может быть, я не помню так. Ну, люди мають право про это говорить, конечно. Але я не то, каб у оборону себе сказать там, але я ведаю жанчыны, я ведаю, як жанчыны таксама ацэньваюць мужчын. А што не? А што яны знешнасць не бачаць знешнасці? Не, хтосьці можа ацэньваць, але утвор гэта, калі кладзецца. Гэта не ставіць. Нормальна яны гэта ставяць утвор, іншы раз пачытаеш утвор. Просто жанчына па-іншаму неяк выказвае сваю ацэнку. Яна ніколі не акцэнтуе. Вычытаў, ну, напрыклад, у Шчэрбы ёсць вось ацэнка мужчыны, яна не акцэнтуе дэталі. Ну, оп, вось, ён перад ёй увесь, цалкам. Ён склаўся, як пазл, і все гатова. Ну, а мужчыну ён на пазл разбірае. Я да чаго хочу сказаць, што няхай там сабе мужчына ацэньвае там жанчыну па нейкіх там прыкметах. Ну прабачце, ну гэта закладзена у нейкую нашай даўняй падсвядомасці про тое, што і на сённяшні дзень усе псіхолагі ў адзін голас кажуць, што мужчына глядзіць на жанчыну, якая падобна, і глядзіць на жанчыну, выбірае тую, якая падобна на яго маці. Адпавядае яго разуменню маці. Жанчына глядзіць на мужчыну і выбірае бацьку сваіх дзяцей. Ну так, вось, калі такая... Ну, увогуле, я патрыархальны, я згажусь. Ну, прабачце, глядзіце, мне сёння кажуць, ты павінен паважаць мой выбар. Неважна, які гэта выбар, так? Жанчына кажа. Ну, жанчына, мужчына, неважна. Ну, ось, у свеце апошніх, скажам так, веяний, так? Вось. Мне кажут, ты павінен паважаць мой выбор. Я кажу, ты павінен паважаць маё права выбору. Ты павінен паважаць тое, што ва мне нутры, што мне ёсць. Ты гэта павінен паважаць. Ты мяне паважаеш? А мне застаецца спытаць, а ты мяне паважаеш? А я што, не маю права на вось такі пункт гледжання? Я не маю права паглядзець на жанчыну і ацаніць яе знешнасць? А чаму? А хто мне забараніў? Ніхто вам не забараняе, але
на гэту знешнасць калі ніхто вас не пытае пра гэту знешнасць чаму пра яе пісаць вось як то бок а ты пра гэта не пішы таму што гэта атрымліваецца прапаганда маёй патрыархальнасці не ну калі будзе нейкі скажем там чалавек там тлусты і все будуць пры апісанні яго пісаць зараз прыйдзе тлусты чалавек ну навошта гэта скажем так ну гэта не мае ніякага сэнсу акрамя таго каб неяк яго зузіць вось у гэты калідор тлустасці ён адразу перастае быць скажем з багатым унутраным светам ну гэта так і працуе ў кнігах я чытаю вось жанчына але яна адразу такая яна падае ў карыдорах гэтага сексу і уже толькі як секс-лялька некая але вось усё астатняе ўжо як такі ну прыдатак да гэтага то бок гэта мадэль апісання персанажаў ужо робіць іншым і сам сусвет магчыма таму вось гэта запярэчу а можа гэты самы калідор гэта праблема не аўтара а чытача можа гэта твоя праблема што ты пачытаў тоўсты ты яго адразу опусціў а для мяне ён тоўсты ён толькі першы ну нікуды мы не дзенемся ад таго што сустракаюць па адзенню знешнасць яна рэпрэзентуе цябе хочаш ты таго ці не хочаш ну гэта першае што кідаецца ў вочы заўсёды ну кожны чалавек ну вось першая сустрэча мы недзе сустракаемся на мне брудныя чаравікі на мне заношаныя штаны я сам стаю неголены ад мяне тхне чорці чым што не звярнуць увагу на гэту знешнасць звернеш пазней раскрыецца чалавек і задача аўтара канешне калі ён надаў знешнасць вось такую то ён павінен раскрыць і паказаць чалавека зусім між іншым гэта добрая фішка для добрага аўтара калі ён уводзіць героя можа быць цалкам адмоўнага па знешнасці і па нейкіх звычках а пасля ён раскрывае яго зусім з іншага боку. Ну, у Дастаевскага Соня Мармеладова там з'явілася першы раз, яна валялася недзе п'яная, плакала. Ну, вось я класічны прымер прывяду. Конан Дойл і яго роман як жа ён называўся? Доктор Челленджер. Ну, «Затерянный мир» там сам про Челленджера. Вось ён, калі ласка, хто такі там Челленджер? Ён з першага ён павел, он граміла нейкі там у яго, які ходзіць там і нахабны, і беспардонны там, і увогуле гэта нейкае такое. А пасля, як мы бачым, што гэта зусім іншы чалавек, і той же самы прафесор, худенькі, тоненькі з ім, ядавіты, побач. Я разумею, але бачыце, калі гэта пра ўсіх жаночых персонажаў, калі вось там пра нейкую адну, з якой ён потым там пераспаў, але, ну, ладно, мы вас паслухалі, мы вас услышалі. Дзякуй. Не, я прыму гэта да сведчання, я гэта, дарэчы, прыняў, і мяне, я разумею, што забектавацца можа недзе я перагінаю, я згоден, але гэта калі я пішу. І в новых творах, хоць у вольнерах няма, но але вольнеры падлеткавыя, не ведаю, што там будзе ў эратычным трылеры. У эратычным трылеры у мяне вот такое. Ну, пачытаем, добра. Так, і зараз вось пра вашу найноўшую нейкую інкарнацыю. Вось аднойчы вы казалі ў інтэрв'ю, там было такое інтэрв'ю чытач Гапею, вы казалі ў ім, хачу чытаць усё, што выходзіць у нас, то бок у беларускай літаратуры. І вось зараз вы запусцілі свой сайт bellit.store, як магазин, крама. І нават нечакана заняліся там чымсьці кшталту крытыкі ці літаглядаў. Скуль у вас такая ідэя? Ці таму, што аўтары прагнуць увагі і не атрымоўваюць, ці яшчэ штосьці? Можаце расказаць падрабязней? Калі вось так зірнуць рэальна на сітуацыю у нас пра кнігі, пра аўтараў практычна нідзе не пішуць. Так атрымалася, падвешаны такі стан. Яно і раней было не асабліва, там, каб нейкае выданне,
цэнтралізавана. У нас ёсць лім, да прыкладу, ён не ахоплівае ўвогуле таго, што павінен ахопліваць, хоць раней былі нейкія агляды. Шмат чаго ўжо туды нават і не цягнуць, бо... Так, бо і там і няма, нават калі там зірнуць, там таксама кніг няма. Я хочу просто одну гісторыю з маленства. Калі выйшла першы раз «Пасха на рыцара», кніга моя, калі першая кніга моя выйшла. З маленства. З маленства, так. Это маленство ўжо. Не, так гадоў много мінула. І тады я помню, што практычна я не думаў, што там чакаць нейкіх вынікаў ці не чакаць нейкіх вынікаў, але іх не было, водгукаў не было ніяк, і нічога я такога не чакаў. Я, можа, нідзе чакаў, конечно, можа, нідзе нешта так і балела, а пасля ўжо, мабыць, гады праз 2, праз 3, калі лім я ўжо выпісваў стала пастаянна, значыць, і вось калі там ідзе абмеркаванне нейкай новай кнігі, там нехта пра новую кнігу напісаў, там пра гэта, я думаю, я што так дрэнна напісаў, што пра маю, ці яны не чыталі. І разумееш, што ніхто не сядзіць над гэтымі выдавецтвамі і не чакае гэтых кніг. Гэта па-іншаму неяк працуе. І тым не менш, праз 6 гадоў, я раптам мне нехта дасылае. Нават я не ведаў, што за чалавек, але раптам мне прыходзіць пасылка, і ў той пасылцы ляжыць часопіс. Часопіс называецца «Бібліятэка прапануе». Я думаю, пры чым тут я да гэтага часопіса? Адкрываю часопіс, там закладзены артыкул. Напіс пра маю кнігу. «Бібліятэка прапануе», і вот нехта з бібліятэкараў напісаў водгук пра маю кнігу. Я ашалеў. Прыемна было. Не, я менавіта шалеў, я прыемна было. І вось гэта адчуванне таго, як ты атрымаў гэты самы водгук адзіны за ўвесь час, за ўсе гады, я ніколі не забуду. І таму я зараз вельмі добра разумею, што значыць аўтару напісаць і не атрымаць зваротнай сувязі. Гэта ўсё, гэта хто сказаў, я не помню, хто сказаў там, Адамович, за любы движ. Які з Адамовича? Самы малодшы наш. Андрей? Андрей. Я, кажа, за любы движ, але абы без крыві. Гэта нармальна. То бок, пішыце што заўгодна, але пішыце. Я лічу, што гэта неабходна. Неабходна пра кожную кніжку, неабходна, каб быў гэты самы водгук. Тым больш, што ёсць некаторыя кніжкі некаторых аўтараў, якіх мне вельмі шкада, таму што яны добрыя, яны цікавыя. І гэта нешта добрае ў літаратуры. Той же самы Алесь Місуня, цудоўная кніга, яна па мове цудоўная. Назовіце яе. Як называецца? Простыя людзі. Простая назва такая. Вельмі проста ўсё. Але там такая багаценная мова. Там яго кнігу можна некалі будзе ўзяць і пасля выпісваць адтуль словы, калі яны згубяцца ў нас да рэшты. Пра такія кнігі таксама трэба пісаць. Трэба, каб яны захоўваліся, трэба, каб яны былі. І проста няма іншым разам ты імкнешся знайсці нейкую кнігу і нешта прачытаць пра яе, ты нічога не знаходзіш. І крыўдна, што падобны сайт чамусьці ёсць на расійскай глебе, а на нашай няма. Што, мы не можам? Не такая ж гэта вялікая праблема. Канешне, гэта час. Гэта праца. Гэта яшчэ чытанне. Калі не напісана пра гэтую кнігу, значыць, я лічу сваім абавязкам напісаць. Напішу, калі гэта кніга добра. Гэта такая нават альтруістычная нейкая місія. Трохі так ёсць. Але вы збіраецесь пісаць водгукі, а нейкія такія там крытычныя адлупы, штосьці там ругаць, калі кніга таго заслугоўвае? Я крытычны адлуп, я хачу быць максімальна шчырым, але і дастаткова, што называецца, стрыманым. Апошні, мне апавяданне Алеся Аркуша у апошняй яго кнізе, як ён там, вечар, як сон, які поўны агнёў. Сама назва нейкая з прэтэнзіямі, я не разумею чаму. І апавяданні падаліся мне там па сутнасці слабымі. Некаторыя рэчы не назавеш нават апавяданнямі. Я напісаў, як думаў.
Конечно, побач я размясціў, там жа на сайце сёння размешчана. Трэба пачытаць. Быў водгук на гэтую самую, быў водгук на раман. Гэты, у яго вельмі невялічкія, маленькія раманы. Вось, водгук на раман «Спадчына». Я размясціў «Спадчыну», але мне можна было бы не размяшчаць свой і не пісаць свайго. Ну, а я палічыў, што чаму я не магу выказацца? Я выказаўся. Мне не вельмі спадабаліся гэтыя рэчы. Гэта метафізіка, але павінна быць мова. Мова, літаратура. Мова, да, павінна быць мова і літаратура. А вы гэты сайт самі вообще мадыруеце? Конечно. То есть не нейкія тэхнічныя навыкі вы імі выдатна валодаеце. Так? Некалі даўно я захапіўся быў калі там інтэрнэтам, і калі ён толькі з'явіўся, мне было цікава, і нават некалі даўно першы сайт пра наш Вацлаўскі раён я зрабіў сам. І з яго на пачатку трохі пасмейваліся, але пасля нават рэдакцыя ў мяне яго і купіла, што называецца. Адно, што магу сказаць, ён пакуль яшчэ не вельмі зручны, там складана штосьці знайсці, неяк так пабудаваны. Ну, думаю, з часам гэта зменіцца. Калі будуць прапановы, там, пошук у мяне працуе. Спіс аўтараў ёсць. Усе творы адразу пабачыць па катэгорыях таксама мажліва. Можа зрабіць, каб яны там выглядалі ў нейкім рандомным парадку. Я спрабаваў у рандомным парадку, але атрымліваецца каша. Таксама каша атрымліваецца. Я на адной старонцы магу размясціць там 20-30 кніг, напрыклад. А потом гартаць яшчэ. Таксама не варыянт, я думаю. У мяне быў першапачатковы варыянт, гэта проста менавіта старонка, і там каб ішлі кнігі. Не, я вырашыў, што у мяне ёсць катэгорыя, можна шчоўкнуць па катэгорыі, тады все кнігі на адной старонцы. Все. Працуе пошук. Ну і самае галоўнае, я думаю, што мне прыемна, што зараз у мяне там сколькі там аўтараў ўжо больш за 80, і можна будзе па аўтарах шукаць, плюс па пошук працуе. Спадзяюся, сайт будзе кшталтавацца і будзе мець сваіх чытачоў ўсё болей і болей. Няхай будзе. Так. Всё, дзякуй вам вялікі за размову, гэта ўсе пытанні. Няма за што. Дзякуй вам, што паслухалі.